калі фармуляваць слоган Мадрыда, то Мадрыд – гэта месца для жыцця. Жыцця ўсіх, хто ў ім знаходзіцца, і ўсіх, хто туды прыязджае. Напрыклад, як я, ці яшчэ сотні тысячаў людзей. Сувязь Мадрыд-Менск, яна для мяне ўвогуле натуральная цягам амаль усяго жыцця. Усё ускладняецца яшчэ і тым, што я ў дзяцінстве ездзіў сюды кожнае лета па чарнобыльскіх праграмах. Гэта як две бабулі. Вось адна бабуля жыве ў адным горадзе, другая бабуля жыве ў другім горадзе. І я даўно не ездзіў да сваёй другой бабулі. Мадрыд для мяне гэта горад, які лёгка любіць. Нават калі ты ў ім не зрадзіўся, а толькі прыехаў. Нават з Менскам ёсць пытанне, ці лёгка любіць Менск. Пра Мадрыд не трэба здымаць кінастужку «Мадрыд, я люблю цябе». Просто прыязджай, жыві, давай жыць другім, і ўсё будзе окейш. Прывітанне, шановнае гаспадарства! З вами Мікіта Моніч, і вы ў Мадрыдзе, у беларускамоўным Мадрыдзе. Ну, я вельмі радуюся, калі такое адбываецца. Сёння з вами паглядзім на некаторыя месцы гэтага горада. Часам трохі турыстычныя, як гэтае, мы побач з каралеўскім палацам. Ну а часам звязаныя з сучаснасцю гэтага горада, звязаныя з беларускай прысутнасцю ў гэтым горадзе, звязаныя з тым, што варта пабачыць, калі вы апынецеся, спадзяюся, што апынецеся у сталіцы Іспаніі. Я жыву ў гэтым горадзе ўжо больш за 3 гады, пры тым, што калі ўвогуле лічыць, колькі тут прабыў, атрымаецца ці не 5 у хуткім часе, вымушаны быў з'ехаць з Беларусі і абраў Мадрыд як, на мой погляд, адзін з самых недаацэненых і кайфовых гарадоў Еўропы. Вялікі горад, 3,5 мільёны, з вялікай агламерацыяй навокал, адзін з самых багатых гарадоў еўразвязу, і пры гэтым горад, які супадае па рытму з Менскам. Бо ўся Іспанія лічыць, што мадрыдцы бегаюць як шалёныя. Шмат хто з-за межаў Іспаніі лічыць, што мадрыдцы поўзаюць проста трахец хутчэй, чым уся астатняя Іспанія. Я, як Менчук, кажу, поўны кайф. Вось як было на радзіме, так больш-менш і тут, толькі сонейка пабольш. І людзі, ведаеце, вельмі такія адкрытыя, вясёлыя, толькі вось па-беларуску не размаўляюць, але гэта нічога, з гэтым папрацуем. І вось тое, што мне падабаецца ў Мадрыдзе, што ў ім звычайна дастаткова зрабіць акурат некалькі крокаў з папулярнага месца, каб трапіць у якое-небудзь значна больш прыхаванае і чароўнае. Зараз прадэманструю. Хадзім. Чуеце крыкі? Папугаі. Зялёныя ублюдкі. Называецца аргентынская каторра. Яны калісьці жылі ў Лацінскай Амерыке. Вядуць сабе як гапата, але мы пойдзем, дзе яны тусуюць, я вам пакажу пасля. І вось мы з вами абмінулі катэдру, спусціліся трахец і апынуліся ў месцы, дзе знаходзяцца самыя старажытныя камяні, апрацаваныя камяні горада. Гэта мусульманская сцяна. Першапачаткова гэтае месца, гэты вялікі горад на 3 мільёны чалавек, нават больш, быў заснаваны як маленечкая мусульманская фартэцыя, крэпасць, Алькасар. Побач з Мадрыдам знаходзяцца горы, вы нават можете бачыць іх нават адсюль. Яны былі такой натуральнай мяжой. На поўнач хрысціяне, сюды мусульмане. І вось калі гэта мяжа усталявалася, у Іспаніі 10 стагоддзя стварыўся першы нацыянальны від спорту, набегі, разоў 40 за сезон. Хрысціяне з поўначы прыходзілі рабаваць, забіваць сюды. Значыцца, мусульмане з поўдню хадзілі зваротны шлях і, значыцца, рабавалі і забівалі там. Рабіць гэта можна толькі праз горныя перавалы, бо праз гару інакш не пералезеш, асабліва з войскам. Патрэбны былі вузлы абароны, якія маглі б, як мінімум, папярэдзіць аб тым, што ідзе вораг. Па другой бок ад гораў знаходзіцца прыгожы горад Сеговія, які выкарыстоўваўся хрысціянамі з гэтай мэтай. А па гэты бок нічога не было. І да самага Таледа можна было прайсці. Таму заснавалі Мадрыд, крэпасць, якая гучала як Маерит, багатая водамі ці маці водаў. Горад заўсёды ганарыўся тым, што яго шмат вады. Мадрыдцы п'юць ваду з-пад крана і кажуць, гэта на тым і стаім, значыцца. І якая паступова пераўтварылася ў тандэм крэпасць плюс горад, які рос,
і дарос да сталіцы Іспаніі. Мадрыд разгортваўся на поўдзень і на ўсход, бо з захаду была рака Мансанарес, ад якой усё і адштурхоўвалася, бо вада – гэта аснова жыцця. Калі рыхтавалі будоўлю катэдральнага сабору, разбіралі дамкі навокал, в які-то момант пайшлі старыя камяні, старажытнейшыя. Яны вызвалі спецыялістаў па, арабскай культуры і так знайшлі парэшткі мусульманскай сцяны ранняга сярэднявечча. І разбілі побач з ёй прыгожы парк, які носіць назву Мухаммада I, што быў уладаром гэтых земляў, калі закладаўся Мадрыд у 10 стагоддзі ці ў канцы 9. Што гэта? Тое суседства, якое добра дэманструе нам Мадрыд. Розныя цывілізацыі, розныя эпохі. Побач ездзяць, значыцца, тук-тукі і замінаюць нам здымаць. Ходзяць толпы турыстаў, але толпы ходзяць там. Тут ужо маленечкія групы, якія гатовыя пазнаёміцца з прыгожым маленькім паркам. Зусім іншы Мадрыд, старажытны, прыгожы, эмацыйны і спакойны. І вось каб вам не казалася, што я лічу Мадрыд ідэальным горадам, ці ў яго ўвогуле няма ніякіх праблемаў, ці ў яго ўсё атрымалася, добры прыклад таго, як ён перажываў перыяд франкізму. За маёй спінай знаходзіцца мусульманская сцяна. Побач туды, куды яна працягваецца, у нас з'яўляецца некалькі дамочкаў. Дамочкаў, якія не маглі тут з'явіцца, бо гэта зона гістарычнай спадчыны. Канешне, калі не з'явіцца некалькі сяброў Франка, якім будзе вельмі карціць пабудаваць тут вялікі шматпавярховы дом і добра на ім зарабіць. Але зноўку гэта ўкладаецца ў існуючы фармат Мадрыда. Побач гісторыя і сучаснасць, звычайная прастора жыцця. Гэта рэдкае месца, дзе коцікі жывуць. Тут ёсць 5 ці 6 мясцовых коцікаў, яны ўсе зараз пахаваліся, іх тут падкармліваюць, яны ўсе выглядаюць як рэгіянальны едзінарос, такія суровыя, мардатыя, на кысь-кысь не рэагуюць. Увогуле можна сказаць, што калі фармуляваць слоган Мадрыда, то Мадрыд гэта месца для жыцця. Жыцця ўсіх, хто ў ім знаходзіцца, і ўсіх, хто туды прыязджае. Напрыклад, як я, ці яшчэ сотні тысячаў людзей, бо Мадрыд гэта горад эмігрантаў. Нават ёсць прыказка у Мадрыдзе, мы ўсе адкуль-небудзь прыехалі. Бо ў 20 стагоддзе на хвалі індустрыялізацыі вялікая колькасць іспанцаў з сельскай мясцовасці ехала ў гарады, ў Валенсію, ў Мадрыд, у Барселону. І ў гэтым, канешне, гарады Іспаніі і Мадрыд у прыватнасці вельмі падобныя на гісторыю беларускіх гарадоў 20 стагоддзя. Звычайныя людзі, яны таксама тут жывуць, ці там нейкія спальнікі ёсць. Калі мы кажам пра спальнікі, то ёсць з аднаго боку сапраўды спальнікі. Паўднёвая частка Мадрыда, ты там едзеш, калі на цягніку ці на аўтобусе, ты бачыш вялікі па памерах мікрараёны і макрараёны, дзе зусім іншы вайб. Людзі жывуць вялікімі колькасцямі і прыязджаюць у Мадрыд на працу. Поўдзень менш развіты, больш бедны, там часам ёсць нават, не трушчобы, конечно, не Сан-Паулу. Поўнач больш такі працоўна-буржуазны. Цэнтр, канешне, даволі джэнтрыфікаваны. То бок у цэнтры жывуць людзі, але значныя зоны Мадрыд ўсё ж такі здаў турызму. Добра, што не да канца. Усё ж такі да нядаўніх часоў, 10 до 2000 года, Мадрыд амаль не займаўся з асабістым прасоўваннем як турыстычнага напрамку. Зноўку ж у Мадрыдзе кажуць, што ўсё, што ў Барселоне там на фасадзе, у нас унутры, для нас саміх. Таму і нават пратэсты турыстычныя, што адбываліся ў Іспаніі ў гэтым годзе, яны ў Мадрыдзе былі значна менш. Таму горад для жыцця. Для ўсіх. Пакуль што ўсё кайф. Прыязджайце, выпраўляйце гэты становішча. Джэнтрыфікуйце яго далей, шаноўныя айцішнікі. Як кажуць тыя, хто робіць селфі, галоўнае знайсці правільны ракурс, працоўны бок. Ці не самы сімвалічны ракурс на гісторыю Мадрыда. Быццам на якімсьці археалагічным разрэзе ці на кавалку торта, якой дасталі. Бачныя ўсе асноўныя гістарычныя этапы
гэтай зямлі. Па-першае, справа у нас аліва, якая нагадвае, што мы на зямлі сярэдняземнамор'я, галоўны падарунак Афіны. За ім два кіпарысы, якія прывезеныя ў Іспанію былі фінікійцамі. Паміж гэтымі кіпарысамі, як паміж, значыцца, варатамі пэўнымі, гарызантальны яшчэ старажытна-рымскі сад, над якім мусульманская сцяна. Над гэтай мусульманскай сцяной можна бачыць белыя камні псеўдагатычнай, неогатычнай крыпты, якую пабудавалі першым этапам пабудовы кафедральнага сабору, над якой высіцца ўжо сам будынак сабору, больш позні, сярэдзіне 20-го стагоддзя, зроблены з іншага каменю, больш таннага, і зроблена ўжо і іншых наступных стылях, бо агульны Мадрыд ввогуле гэта барочна-класіцыстычны горад. Усе этапы гісторыі з аднаго ракурсу. Поўны кайф. Я не ведаю, ці планавалі стваральнікі гэтага парка такую ідэю, але нічога не магу з гэтым зрабіць, бо нашыя вочы заўсёды падключаныя к нашаму мозгу, і калі мы умеем бачыць, то мы бачым. Для гэтага і патрэбны падарожжы. Бачыць новае, каб ускладніць сваё ўспрыманне свету. Кропка спецыяльна для гэтага ў Мадрыдзе. А, дарэчы, акурат насупраць у нас знаходзіцца Няміга. Благі той сярэднявечны горад, які не выпіў хаця б адну сваю раку. Вось Мадрыд сваю выпіў. І зараз там ўсё паглядзім, што атрымалася. Мы на мясцовай Нямізе, а хутчэй ля таго месца, дзе калісьці цёк ручай святога Пятра, Арозіо де Сан-Педро. Там быў старажытны яшчэ мусульманскі Мадрыд, а ўніз спускалася адразу вось такі склон да ручая. Яго выкарыстоўвалі тыя, хто рабіў кераміку, тыя, хто займаўся кавальскай справай, усе тыя, каму патрэбна было чыстая вода. Пасля горад яшчэ раз будаваўся і ручай знік. Яго выпілі. А на месцы зрабілі вуліцу Сеговія. Чаму Сеговія? Таму што над ёй мост, які называецца Сеговія. Не, ўсё ж таки, пэўна, не. Таму што калі спусціцца па гэтай вуліцы, будзе яшчэ адзін мост Сеговія, вялікі, прыгожы, старажытны. Бо калі яго перайсці, топаць 80 кіламетраў, вы будзеце ў горадзе Сеговія. Да Сеговія не будзем дабірацца, але праз мост перайдзем, бо, ведаеце, гэта напрамак у бок беларусаў Мадрыда. Калі моя жонка ўпершыню з'явілася ў Мадрыдзе, яна, паглядзеўшы на гэта, сказала: сумесь Менска са Стамбулам. Мадрыд і Менск пачынаюцца на букву М, з'яўляюцца сталіцамі, месцяцца ў цэнтры краіны. Мадрыд гэта ансамблевы горад, тут ніколі не будуюць асобны будынак. Пры гэтым гэта горад, які ў значнай ступені сфармаваны 20 стагоддзям. Вы не глядзіце на гэты гістарычны цэнтр 17-16, даволі вялікія прасторы і зеляніна. Агульная колькасць паркаў Мадрыда 206, мне здаецца, але калі мы толькі возьмем вялікія паркі, то ўсё роўна больш за 30. Плюс больш-менш памер, які можна параўноўваць. Менск гэта 2 мільёны, Мадрыд 3,5. Як Менчуку даволі лёгка было адаптавацца к існаванню ў Мадрыдзе. А чаго, мабыць, не хапае таго, што там было ў Мінску? Чаго не хапае ў Мадрыдзе? Чаго не хапае ў Мадрыдзе? Беларускай кавярні не хапае ў Мадрыдзе. Не хапае часу, бо нягледзячы на тое, што, напрыклад, мая праца звязаная з спажываннем культурных прадуктаў, тут настолькі інтэнсіўнае культурнае жыццё, што я, напрыклад, не паспяваю паглядзець усё. Не хапае сваёй нерухомасці. У Менску кватэра, а тут кватэра, але здымная. Мадрыд даволі дарагі горад. Адзінае, па чым мы саступаем Барселоне, гэта па кошту на жыццё. Мадрыд другі у Іспаніі, ва ўсім іншым мы першыя. Нам спатрэбіліся гэтыя 3 гады, каб больш-менш прыстасаваць свой рытм жыцця і перавесці яго з аўральнага фармату, типа выжывання, окей, вырашэнне праблемы з дакументамі, што далей, дзіцё, школа, падручнікі, вучыць мову, на штосьці больш-менш такое спакойнае, вайбовае. І вось калі гэта атрымалася, высветлілася, што каб паспяваць усё тое, што ты хочаш, што табе цікава, трэба бегаць. І яшчэ трэба знаходзіць час на гэта па-за межамі знаходжання дзіцёнка ў школе.
Таму трэці элемент, чаго не хапае ў Мадрыдзе – бабушак. Бабуль не хапае ў Мадрыдзе. Пры гэтым трэба сказаць, што іспанцы вельмі адкрытыя людзі, і людзі адкрытыя для камунікацыі, і з якімі даволі лёгка. Якія пры гэтым, напрыклад, будуць намагацца цябе зразумець, калі ты не вельмі ўпэўнена валодаеш іспанскай мовай, якія будуць прапаноўваць дапамогу і адкрытыя да таго, што ой, так пакіньце свайго дзіцёнка з нашым, там гэтак далей, давайте што-небудзь зробім. Не хапае самага бліжняга кола і магчымасці ўзяць яго за руку. А нам не хапае вашых падабаек ды падпісак. Ну, вы самі ведаеце, што рабіць. А гэтыя людзі па ўсім свеце, так? Хтосьці ў Грузіі, хтосьці ў Германіі, хтосьці ў Вільні, хтосьці ў Варшаве. Відэаканферэнцыя не дае гэтай магчымасці. Жыццё складанейшае за стэрэатыпы. Але пры гэтым існаваў, я не ведаю, вядомы стэрэатып о тым, што Беларусь айці-краіна. Хто мяне здымае зараз? Чалавек, які па прафесіі айцішнік. А дзе можна знайсці айцішнікаў? У Маладзе, у Валенсіі, на ўзбярэжжы ці ў спецыяльных месцах, дзе айцішнікі тусяць. Называюцца каворкінгі. Дык вось, уявіце сабе, у Мадрыдзе няма беларускай кавярні. Няма беларускага культурніцкага цэнтра, няма вялікай якой-то дзейнаснай суполкі. Я заўсёды зайздрошчу тым жа самым малажанам ды малажанкам беларускім. А каворкінг у нас ёсць. Прытым акурат імагуру. Той самы, які быў на Фабрыцыуса, той самы, які ведаюць тыя, хто ў Вільні зараз жыве, вытрыманы ў патрэбных колерах, зроблены Тацянай Марыніч, якая тут таксама ў Мадрыдзе жыве. Таму зноўку наша рубрыка «Прыхаваныя скарбы». На першы погляд, здаецца, нічога няма. А пасля тут беларус, там беларус. Напрыклад, у Мадрыдзе ёсць вялікая ФБ-суполка ў Фейсбуку, прысвечаная рускамоўным людзям. «Мадридскія девочки» называецца. Дык вось, хто там адміністратор? Зноўку беларуска. Каворкінг, кава, добрае месца. Калі у вас ёсць патрэба працаваць удалённа, вось імагуру. Я тут раней відосы здымаў для канала свайго каля культуры. Зараз ты здымаеш дзе ў сябе дома? Я з'яўляюся спецыялістам па благой нерухомасці ў Мадрыдзе, бо апынулася, што самы танны варыянт зняць памяшканне для здымкаў – гэта зняць кватэру, якая, ведаеце, на букінгу там мае адзнаку 5,3, подпіс жудасна. Але па фотаздымках бачна, што ёсць дастатковыя прасторы, адна сценка, дзе можна пабудаваць кадр. Мне падаецца, што некаторыя жыхары раёна, калі бачаць, як два хлопцы заходзяць з вялікай колькасцю здымачнай апаратуры ў здымную кватэру, лічыць, што тут будзе зараз здымаць гей-порна. Але не відосы пра беларускую культуру па-беларуску. Я пачаў займацца гэтым у 21 годзе, у 22 мы пераехалі, і ўжо тут, у Мадрыдзе, я зразумеў, што я хачу рабіць відосы па-беларуску. Для мяне YouTube-канал стаўся той нітачкай, якая дазваляе падтрымліваць, нават часам умацоўваць сувязь паміж мной і беларускай культурнай прасторай. Пры гэтым, канешне, знаходзіцца ў кантэксце. Лавіць тое, што там адбываецца, складана, адбываецца разрыў пэўны паміж мной і беларускай культурнай прасторай. Ёсць вялікія складанасці кшталту таго, што YouTube блага разумее беларускую мову. Рэкламны кабінет у Гугле не прапускае нармалёва відосы па-беларуску. Таму гэта барацьба. У верблюда два гарба, потому что жизнь борьба. Цікавая барацьба, нябачная нікому, акрамя таго, хто змагаецца, і пэўна калегаў. Таму, насамрэч, вялікі дзякуй, Сцяпан, што ты існуеш і што ты робіш гэта ўсё. Існаванне іншых праектаў адсюль, як мінімум, з Мадрыда, дзе няма судотыку з якой-то канкурэнцыяй за рэсурсы, за аўдыторыю, яшчэ за штосьці, успрымаецца як тэрапеўтычны. Тое, што вось я сёння вось гляджу ў гэтую кінакамеру і распавядаю па-беларуску, для мяне тэрапія.
Звычайна ў гэты момант герой распавядае пра месцы, куды варта схадзіць беларусу ў ягоным горадзе. Але фінальны монтаж відэо больш за 40 хвілін, а на гэтае пытанне Мікіта адказаў ужо асобным відэа на сваім канале, таму прапануем перайсці туды, а тут мы паразмаўляем пра маленечкі кавалак з гэтага. Беларусам таксама вельмі карысна з'ездзіць у месца, якое называецца Valle de los Caídos, то бок даліна тых, што загінулі, тых, што памерлі. І гэта зробленая франкістамі неверагоднай магутнасці эмоцыі мемарыяльная штуковіна, прысвечаная ахвярам грамадзянскай вайны. На гары стаіць 150-метровы каменны крыж. 150 метраў крыж. Пад гарой, пад гэтым крыжом неверагодных памераў хрысціянская царква, якую будавалі хто? Палітзняволеныя татям. Акрамя таго, што гэта ўсё вельмі прыгожа і выглядае ці то як моры, ці ўвогуле выявы там з фантастычных кінастужак і кніжак. Унутры гэтай базілікі ў самым канцы да 2019 года знаходзілася магіла Франціска Франка, дыктатара, які ў 75-м памёр і быў пахаваным у гэтым месцы, пабудаваным па ягонай загадзе, значыцца пад ягоным кіраўніцтвам, а пасля яго выкапалі і закапалі ўжо ў ягоным фамільным склепе недалёк адтуль у Парда. І гэты склеп на сённяшні момант весь пакрыты кветкамі, сценгазетамі, сцягамі іспанскімі, быццам бы памёр нацыянальны герой. Valle de los Caídos — гэта вельмі спецыфічны вынік перагортвання старонкі. Гэта даволі сумная штуковіна. Калі ў 2021 годзе мы хадзілі там і крычалі навокал па-менску «Нюрнберг, Нюрнберг», мне заўсёды ўзгадвалася пакт Манклоа 76-го. Калі эліты пасля смерці дыктатара дамовіліся больш адзін аднаго не забіваць і перайсці ў наступны этап жыцця. І я не ведаю, ці добра яны зрабілі. І ці добра, што ў Іспаніі не было люстрацыі, не было ніякага вырашэння гэтых там 30 год. Справядлівасць не запанавала тут, але запанаваў мір і дыялог. І яны зараз праклінаюць адзін аднаго, але ў парламенце, а не на поле бою. Правільна гэта? Не. Добра гэта? Ну, так. З пункту гледжання таго, хто прыехаў звонку і жыве ў гэтай прасторы, я кажу: вау, якія вы малайцы. Што нам рабіць? Ці не давядзецца нам рабіць штосьці такое? Не ведаю. Але вось адчуць гэтае перыяд існавання іспанскай гісторыі, мне падаецца, беларусам трэба і вельмі важна. У Мадрыда ёсць ягоная рака. Мадрыд стаіць на рацэ, называецца Мансанарес, і ўздоўж яго цягнецца вялікая нізка паркаў ад самага Імагуру да месца, дзе цьмяная мінуўшчына змяняецца сучасным мастацтвам. За маёй спінай знаходзіцца Матадеро. Усе мы ведаем слова «матадор», то есть, значыцца, борацца з быком. Па-іспанску матадор — гэта забойца, ад слова матар. Ну, а значыцца, матадеро — гэта бойні. Гэта месца, у якім цэнтралізавана 100 год таму рабілася амаль усё мяса, якое спажываў вялікі горад Мадрыд. Час прайшоў, і замест крыкаў жывёліну і, значыцца, крывовых слядоў прыйшла сучасная культура, сучаснае мастацтва. Матадеро быў перароблены ў вялікі комплекс, дзе у нас ладзяцца спектаклі, дзе паказваюць кінастужкі, дзе ладзіцца тое самае занадта сучаснае мастацтва, contemporary art. Я не ведаю, ці вы яго разумееце, я яго не вельмі разумею. Вельмі цікавы экспірыенс, які я раю здзейсніць усім наведвальнікам Мадрыда, бо сама зона, гэта зона памежжа. Былі бойні, стаў культурны цэнтр. Побач з ім месца, дзе адбываецца нядзельная блашыная ярмарка. Па другі бок рака, за якім раскрываецца раён Усера, а гэта Чайнатаун мясцовы. І вось гэтая зона, гэта той кантрастны Мадрыд,
які можна адчуць пры вашым наведванні. Не Мадрыд кантрасны турызмам і мясцовымі, а Мадрыд, які дыхае на розных мовах, дзе адбываюцца, значыцца, перформансы, а побач з імі танец і льва, калі кітайцы святкуюць свой кітайскі новы год Чхундзе, і дзе адчуваеш, што такое вялікі горад. І ў тым ліку месца, дзе нават больш адчуваеш сябе быццам бы ў Менску, быццам бы ў радным горадзе, дзе няма якой-то, мабыць, настолькі моцнай іспанскай спецыфікі, але замест яе ввогуле адчуваеш сябе проста жыхаром вялікай гарадской супольнасці. Калі мы выязджаем кудысьці з Мадрыда вандраваць па Іспаніі, і наша вандроўка падыходзіць да канца, і мы кажам: заўтра домой поедем. То бок, Мадрыд — гэта ўжо месца, куды ты вяртаешся як дом. Часам я кажу: у нас тут у Мадрыдзе. Такое ўспрыманне Мадрыда, як напаўроднага месца ці таксама роднага месца. Бо мне здаецца, што чалавек, які пражывае якую-то колькасць год у іншай прасторы, ён атрымлівае другую сваю ідэнтычнасць. Можна ўзгадаць, што мы жывем адначасова ў двух гарадах, але, дзякуй Богу, падваенне асобы не рве дах. Метафорай можна выкарыстаць антрапалагічныя даследаванні, дзе даследчыкі распытваюць у людзей, што жывуць у двух прасторах: рэальным прасторы зямлі і міфалагічнай прасторы, там шаман які-небудзь, які жыве і ў свеце духаў, і ў свеце рэальным. Вось я так жыву у, мабыць, больш зараз міфалагізаваным, больш духоўным, больш адарваным ад мяне фізічнага свеце Менска, маіх успамінаў, таго, што я бачыў у соцсетках, і рэчаіснасці мадрыдскай, у якой я пажадана ці так выпадкова заўсёды бачу паралелізмы, рыфмы і падабенства з Менскам. А можешь подказать какие-нибудь практики, як лепш знаёміцца з горадам? Гэта важна. Я вось як экскурсавод, як гід, калі пераехаў, злавіў сабе на маніакальным жаданні спазнаць прастору навокал сабе. Канешне, перш за ўсё гэта мова. Па-другое, гэта такія дробязі, як, напрыклад, не толькі глядзець на назвы вуліцаў, а заўсёды чытаць, чаму гэтая вуліца называецца так. Ты быццам бы засвойваеш гэтае прастранства. Прачытаўшы пра падзею ці пра імя, гэта ўжо не проста сукупнасць літараў. Гэта гісторыя. Гісторыя, якую табе гэтая вуліца распавяла. Тое, што адбывалася тут, што было на месцы гэтага будынка, каму прысвечаны вось гэты кляштар ці гэтая царква. А на гэтай плошчы знаходзілася арэна быкоў. А вось па гэтай вуліцы хадзіў калісьці трамвай. І калі ты занураешся ў гэтую мінулае горада, табе значна больш зразумелай становіцца ягоны сённяшні стан. Канешне, ёсць самыя банальныя рэчы кшталту паспрабаваць пазнаёміцца з суседзямі. Мне падаецца, што сказаць гэты горад, мой, ці я з'яўляюся часткай яго, няхай часова, але часткай. Добра і значна лягчэй, калі ты знаёмы з майстрам, які рамантуе абутак. Калі ты ведаеш, як завуць чалавека, што гандлюе тут вось садавінай гароднінай. Калі ў цябе ёсць сувязі з мясцовасцю. Гэта кайф. Ну і, канешне, напрыклад, калі мы жывем па-за межамі сваёй краіны, добра ведаць сваю гісторыю, але трэба ведаць гісторыю той прасторы, дзе мы жывем. Напрыклад, зараз я звадзіў курс гісторыі Іспаніі, каб чытаць экспатам па-руску, часам па-беларуску. Калі пераязджаем ужо ў дарослым узросце, можам жыць 10-15 год і амаль нічога не ведаць пра мінуўшчыну гэтай зямлі. А гэта трэба, мне здаецца, гэта дапамагае больш глыбока спажываць гэтую прастору. Біце ў сэрцы іх, біце мячамі, не давайце чужынцамі быць. Так? Не трэба даваць сабе быць чужынцамі гэтай прасторы, дзе вы апынуліся. Беларусы ўвогуле спецыялісты ў тым, каб зрабіцца канадцамі. Менавіта спазнанне мясцовага, калі яго як-то пераплятаць з паступовым азнаямленнем са сваім, гэта той сакрэт, які можа дапамагчы быць шчаслівым у існуючых абставінах. Напрыклад, ва ўставінах недобраахвотнай эміграцыі.
здаецца, тут рэгулярна хто-небудзь за што-небудзь мітынгуе. У нулявых адбыўся вялікі тэракт. Урад, у той час правы ўрад, некалькі дзён распавядаў: ой, мы не ўпэўненыя, ці гэта мусульмане, ці гэта тэрарысты, ці гэта маски, то бок. І быстро высветлілі журналісты, што насамрэч яны ведалі ўвесь гэты час, што гэта ІГІЛ. У выніку сюды сабралося да 3 мільёнаў чалавек маніфестацыі. Гэта быў не толькі Мадрыд, людзі прыязджалі з усёй краіны, каб маніфеставаць супраць такіх паводзінаў урада. Урад ішоў в адстаўку, але тут вось усё было, увесь цэнтр горада быў забіты людзьмі. І традыцыя гэта даволі старая, бо яшчэ ў 1808 годзе 2 траўня, 2 мая, менавіта з гэтай плошчы пачыналася паўстанне іспанцаў супраць напалеонаўскіх войскаў, што пасля зафіксаваў на сваіх бессмяротных творах Франціск Гоя. Паўстанне 2 мая з'явілася ў нас тут, так? Паўстанне 2 мая 1808 года, якое змянілася расстрэламі паўстанцаў 3 мая 1808 года. Тут было. Мы знаходзімся ў месцы значна больш спакойным, адышлі ад Гранвіі акурат на 1 квартал, і бах, ужо такі цэнтральны, спакойны, каменна-сонечны Мадрыд, дзе ёсць цень, дзе ходзяць людзі. Мы знаходзімся на вуліцы Лібертат, на вуліцы волі, свабоды. Будьце уважлівыя, кансерватыўныя гледачы нашага відэаблогу. Гэта квартал ЛГБТК. Бачыце, якія жудасныя гукі адразу пачаліся. На вуліцах можна пабачыць вясёлкавыя сцягі, а таксама вялікую колькасць прыгожа апранутых людзей, стылёва апранутых, а таксама крамкі дызайнерскія, добрыя кавярні. Не вельмі такое падрыхтаванае вока і не скажа, што тут значыцца ЛГБТК раён, бо, канешне, не толькі ён. Жывуць розныя людзі, жывуць у перамешку, і ўсе яны карыстаюцца раўнымі правамі. Мадрыд горад для жыцця. Ты эмігрант, давай сюды. Ты аўтамабіліст, гэта яшчэ добра, але нават калі ты ездзіш на гэтым мопедзе, які будзе ўсіх будзіць па начах, нават тады мы цябе біць не будзем. Нават калі ты гомасексуал, таксама можаш, напрыклад, шлюбам пабрацца. Усе могуць жыць сваё жыццё. Увогуле, Мадрыд — гэта месца, дзе цікава рабіць экскурсіі, але не заўсёды проста. Калі я толькі пачынаў гатаваць маршрут, то аглядная пешая экскурсія па Мадрыдзе ў мяне атрымлівалася не менш чым на 7 гадзін. А я ведаю, што гэта немагчыма, бо турысты паміраюць на 4-й. Давялося зрызаць часткі, адрываць ад сэрца, пакідаць толькі самыя цікавыя месцы. Але, канешне ж, з гэтага вынікае, што калі людзі вяртаюцца ў Мадрыд, мне заўсёды ёсць што ім распавесці. Мадрыд — сталіца ўжо больш за 450 год. Мадрыд за гэты час сабраў неверагодную колькасць падзей, іхных адлюстраванняў у архітэктуры, у палацах, у парках і гэтак далей. Але з часам усё гэта засвойваецца, укладаецца. Я ўзгадваю, як калісьці Менск не быў для мяне знаёмай прасторай. Як калісьці я пайшоў здаваць экзамен на экскурсавода менавіта дзеля таго, каб спазнаць горад. Спыніць сітуацыю, што я жыву ў горадзе ўсё жыццё, але амаль нічога пра яго не ведаю. Зараз у мяне ўжо ёсць 2 месца, у якіх я так сябе адчуваю, і ў Мадрыдзе, і ў Менску. Вельмі раю, каб у вас з'явілася якое-небудзь месца, якое вы сапраўды добра ведаеце. А потым запрасілі нас, каб зняць відэо пра гэтае месца. Ну, спасылка ў апісанні. Мая праца — гэта ўзяць той агонь цікавасці, маё захапленне чымсьці, што я бачу, і падзяліцца. Самае галоўнае і самае прыемнае — гэта калі чалавеку цікава. І калі ты працягваеш падарунак, а ён не патрэбны, ты не разумееш, навошта працягваць. Дзякуй Богу, што я амаль з такім не сутыкаюся. Каб даехаць да Мадрыда і ведаць, што я тут ёсць, трэба ўжо мець
пэўную цікавасць. Испанцы да цябе прыходзяць? Гэта рускамоўныя ці беларускамоўныя людзі. Адная справа гэта працаваць па-іспанску ў Беларусі, зусім іншая гэта працаваць па-іспанску ў Іспаніі. Мне не хапае нагласці на тое, каб па-іспанску распавядаць тут. Вельмі мяне, канешне, цешаць беларусы, якія прыязджаюць з Менска, ці з Вільні, ці з Варшавы, ці з Хельсінкі, ці з Сан-Дыега. Гэта ўвогуле супер. Ці я б нават сказаў грамчэй, згуртаванне беларусаў сусвету, арганізацыя такая ёсць, скарачаецца да ЗБС. Дык вось беларусы ЗБС з усяго свету. Але самыя мае улюбёнейшыя наведвальнікі, госці гэта калегі. Гэта калі ты можаш распавядаць не базовую інфармацыю, не агульную, гістарычны кантэкст, асобныя падзеі, грамадзянская вайна, Габсбургі. А калі да цябе прыязджаюць, напрыклад, знаёмыя гісторыкі мастацтва, і ты можаш з імі пайсці ў той же сам Прада, і яны быццам бы апынуцца ў сваім падручніку па гісторыі мастацтва, бо яны будуць хадзіць казаць: «Во, гэта тое, што ў кніжках я бачу, вось яно на сцяне». А яшчэ шмат дзе ў Мадрыдзе у апошнюю гадзіну працы музея туды можна трапіць бясплатна. І вось мы даходзім амаль да канца вуліцы Свабоды. А вуліца Свабоды, як і амаль кожная вуліца ў Мадрыдзе, так ці інакш вядзе да месца, дзе можна паесці і прыбухнуць. Таму што і тое і іншае мадрыдцы вельмі шануюць і практыкуюць і ўмеюць. Калі я магу даць пэўны які-то савет, то гэта, канешне, карыстацца меркадош, то бок крытымі рынкамі. Кшталту камароўкі, але не зусім. Калі трапіце ў Мадрыд ці будзеце чытаць пра яго, заўсёды пабачыце Меркадо Сан-Мігель. Самы знакаміты ў цэнтры побач з Пляса Майор. Не хадзіце туды, калі ласка. Не хадзіце, ён занадта турыстычны. Хадзіце ў іншае Меркадо. Вось, напрыклад, гэты акурат 10 у 15 хвілінах ад Сан-Мігеля пешу называецца Меркадо Сан-Антон. Побач заўсёды ёсць яшчэ вялікая колькасць усяго. Напрыклад, вось тут цікільня, месца, якое спецыялізуецца на тэкіле, і называецца яна Графіяш Падрэ, то бок «Дзякуй, бацька». Дарэчы, бацька з маленькай літары, так? Неонавыя крыжы і вясёлкавыя сцягі прывагаюцца. А мы з вамі рушым далей. Зараз мы з вами знаходзімся на плошчы Хрыстафора Колумба. Менавіта сюды кожны кастрычнік ідзе ваенны парад у дзень іспанскасці, а лепей нават перакладаць гэта дзень іспанскага свету, насамрэч, Día de la Hispanidad. Тут у нас развіваецца самы вялікі іспанскі сцяг. У Мадрыдзе ці ва ўсёй краіне 14 на 21 метр. Не ведаю, які большы, у Менску ці тут, але да гэтага ў мяне пытанняў не тое, каб ёсць. А вось у тых, каго Іспанія адкрыла ў канцы 15-го, пачатку 16-го, а пасля заваявала, то бок у новага света, пытанне, пэўна, ёсць. Яны іх могуць задаць помніку, напрыклад, што тут месціцца, ці яны могуць звярнуцца з ім у музей археалагічны, што месціцца побач, у вялікім комплексе, дзе палова будынку займае археалагічны музей, а палову нацыянальная бібліятэка. І ў гэтым вельмі цікава адлюстроўваюцца адносіны Іспаніі да сваёй гісторыі. Ввогуле, у Іспаніі няма нацыянальнага гістарычнага музея. Замест яго археалогія, што пачынаецца экспазіцыйна мільён лет таму назад, а скончваецца ў сярэдзіне 19-го. Далей тое, што занадта сучасна. Далей тое, пра што мы яшчэ не можам сказаць без палітызацыі гэтага пытання, без спрэчак. Таму мы пакуль што пакінем гэта ў баку. Зусім іншыя адносіны да гісторыі у параўнанні, напрыклад, з нашымі постсавецкімі поглядамі на гэта і з нашымі падыходамі да гістарычнага музея. Якую б ты выставу хацеў бы зрабіць у Беларусі? Калі мы кажам пра мары, то мары не аб тым, каб прывесці што-небудзь у Беларусь. Мара хутчэй аб тым, каб у Іспаніі зрабіць вялікую выставу беларускага мастацтва. У нас дастаткова скарбаў, каб дэманстраваць, але галоўная ідэя не ў гэтым. А ў тым, каб у Беларусі
павадзіць экскурсіі па выставе беларускага мастацтва, якая абмесцілася ў новаствораным музеі сучаснага мастацтва Беларусі на плошчы Якуба Коласа, у тых будынках, дзе Беліта Вітэкс, вось дзве вежы гэтыя, у якім людзі, што знаходзяцца ў Беларусі, добрыя мастацтвазнаўцы, не называю іх па імёнах на ўсялякі выпадак, адбіраюць гэтыя творы, прыдумляе, як выставіць Дзіма Салодкі, што жыве зараз у Варшаве. Мне здаецца, лепшы, самы стылёвы дызайнер выстаў увогуле на маім жыцці ў Беларусі. І я па ёй ваджу экскурсіі. Вось моя мара. Яна не звязаная з мясцовым. Тут ёсць Прада, тут ёсць той же самы археалагічны. Я абажаю вазіць па ім экскурсіі. Але сэрца ўсё роўна ляжыць у іншым месцы, як у Франціска Гоі, ці як у Карла II, у якога сэрца ў Сарагосе, а цела ў Эскар'яле. Паразбрасала іх па месцах. Вось у мяне таксама. Сэрца ўсё ж такі там. Розум тут. Што б ты з сабой забраў у Беларусь, калі б вяртаўся? Я шчыра спадзяюся вярнуцца ў Беларусь. Я не ведаю, ці змагу я гэта зрабіць перманентна, бо адказны, напрыклад, за свайго сына, які вучыцца тут, у якога сябры тут, у якога жыццё тут. Можна ўзяць любоў да жыцця. Сабер вівір, умець жыць. Не тое, каб, вось, як стэрэатыпна ўспрымаюць іспанцаў, танчыць, пець і не звяртаць увагу. Не, часам плакаць, часам сціскаць зубы і рухацца далей. Мне здаецца, што мы гэта ўжо ўмеем, што гэта адзін з сільных бакоў беларусаў увогуле, але да яго добра б дадаць уменне радавацца за сабе, за паўсядзённасць і самае галоўнае за таго, хто побач. Канешне, для гэтага лепей мець пачуццё асабістай бяспекі, пачуццё сапраўднай той стабільнасці, якая ёсць. У краінаў, якія жывуць у сярэднеземнаморскім клімаце, пэўна, гэта прасцей зрабіць, чым у нашай дрыгве. Вось гэта я б узяў і паспрабаваў імпланціраваць у тым асяродку, куды я аднойчы паспрабую вярнуцца. З гэтага пункта я ўсё гэта распавядаю, бо за маёй спінай знаходзіцца мой улюбёнейшы помнік на гэтай плошчы адміралу Дону Блясу де Лешу. Выяўляе такога героя імпазантнага, кадр зверху ўніз, як у нас з вами зараз. Мянушка ў яго была, нікнейм. Звалі яго паўчалавекі. Чаму? Таму што ў бясконцых сваіх баталіях ён страціў нагу, руку і вока. І ніколі не насіў павязку, ніколі не намагаўся як-то замаскіраваць свае гэтыя раны і казаў, што гэта мае галоўныя медалі. Мне, па-першае, падабаецца гэта такая самаіронія, сарданічнае стаўленне да свайго цела, але давайте дададзім сімвалізму. Эміграцыя вымушаная і ўся тая траўма, што мы пражываем апошнія 5 год, ці пражываем ужо цягам 20 год у Беларусі, ці больш, хто як. Гэта не тое, каб добра, гэта загартоўвае, але пакідае пэўныя наступствы, пакідае свае адзнакі на целе, свае шрамы. І вось мне падаецца, што мы ці навучыліся, ці вучымся, ці варта навучыцца несці гэтыя шрамы, несці гэты вопыт, які б ён не быў, але з пэўнай гордасцю, пэўным разуменнем, што гэта тое, што нас зрабіла тымі, хто мы ёсць, загартавала. Няхай так і будзе, няхай у нас усё атрымліваецца, не гледзячы на тыя абставіны, праз якія мы праходзім на шляху да будучыні. Не кажи мне, что ноченька мала, а я млода всю ночку одна не спала, а я млода милого чакала.